Вітанкі, сябры! Гэта IT-каст і каля мікрафона Іван з аглядам цікавых навін апошняга тыдня. У сённяшнім выпуску новы рэкорд кошту біткоіна, дае, але не той, што мемкоін, спрэчная рэклама Coca-Cola, вобразы Windows для ARM і чарговы вялікі сыход з Твиттера. Вядомая ўсім крыптавалюта біткоін на прошлым тыдні ўзяла новую вышыню па цане, якая перавысіла $90 000 за адзінку. На фоне змен у палітычным жыцці пасля выбараў у США фінансавыя рынкі пачалі рухацца, што і паўплывала на крыптавалюты, якія значна хутчэй рэагуюць на змены абставін. Ускокнуць у вагон, верагодна, яшчэ можна, тым не менш, як звычайна бывае ў нестабільным крыптасусвеце, будучыню прадбачыць вельмі цяжка. Таму варта двойчы падумаць, ці мае сэнс рызыкаваць. Паслявыбарчае актыўнае палітычнае жыццё ў США працягвае быць генератарам несканчаемых навін. Абраны прэзідэнт Трамп пачаў фарміраваць склад будучай адміністрацыі і ў межах гэтай актыўнасці вырашыў стварыць новы орган – Дэпартамент эфектыўнасці дзяржаўнага кіравання. На англійскай мове гэтая абрэвіятура выглядае аднолькава з назвай вядомага мемкоіна – DOGE, але адметнасць у тым, што адным з кіраўнікоў гэтага дэпартаменту прызначаны Ілон Маск, які ў свой час актыўна піярыў гэтую крыптавалюту. Такое гучнае супадзенне не маглі не заўважыць, што паўплывала на курс гэтай манеты, які, вядома, пачаў расці. Дарэчы, у мяне недзе былі тыя сабачыя грошы, няўжо цяпер разбагацею? У гэтым годзе вядомая кампанія па вырабу салодкіх газаваных напояў Coca-Cola вырашыла перарабіць адзін са сваіх класічных рэкламных ролікаў. Вы яго добра памятаеце па каравану грузавікоў, што развозяць напоі перад калядамі. Яно пі нічога, але гэтым разам для стварэння відэа кампанія вырашыла звярнуцца да тэхналогіі штучнага інтэлекту, які і перарабіў арыгінальны ролік. Самое відэа выглядае быццам нармальна, аднак шматлікія каментатары навін вынеслі свой упэўнены вердыкт – гаўно. І тут справа нават не ў якасці, на мою думку, а ў падыходзе. Штучны інтэлект на то і штучны і не можа пакуль што якасна падрабіць эмоцыі, а менавіта іх людзі і купляюць. Тут запланаваны блок для спонсараў, але пакуль іх няма, дадам ад сябе, што падтрымаць падкаст і ўсю маю дзейнасць у межах праекта Тэхна Беларус можна праз сервіс Patreon, дзе даступны розныя варыянты падпіскі. Патроны дадаткова атрымліваюць ранні доступ да выпускаў падкасту, бонусныя эпізоды пра развіццё праекту і маю асаблівую павагу. Буду вельмі ўдзячны за падтрымку. Для некаторых пакупнікоў персанальных камп'ютараў чыстая ўстаноўка Windows адразу ж пасля распакавання з'яўляецца часткай рытуалу. Аднак для камп'ютараў на базе ARM гэта было немагчыма, бо Microsoft не прапанавала нейкі агульны вобраз, які можна было б спампаваць і выкарыстаць для пераустаноўкі Windows на ARM з нуля. На прошлым ж тыдні Microsoft выправіла сітуацыю, і ў кампаніі нарэшце з'явілася старонка для загрузкі афіцыйнага выпуску Windows 11 ARM. Вазіцца з Windows стане прасцей. Апошнія тыдні сервіс кароткіх паведамленняў Blue Sky назірае сур'ёзны ўсплёск новых карыстальнікаў, што пераходзяць пераважна з Twitter. Платформа за кароткі час вырасла ажно да 16 мільёнаў акаунтаў. Сыход звязаны з палітычнымі рознагалоссямі. Ілон Маск, уладальнік платформы Twitter, актыўны прыхільнік новаабранага прэзідэнта. І таму сыход з Твиттера – гэта адна з формаў дэмаршу незгодных з вынікамі. І адным з гучных сыходаў стаў сыход пісьменніка Стывена Кінга, які заявіў, што атмасфера стала вельмі таксічнай і калі хто жадае, можа знайсці яго ў трэц. Другая нагода звязана з новымі правіламі карыстання сервісам, дзе напісана, што цяпер вашыя паведамленні могуць выкарыстоўвацца для навучання штучнага інтэлекту Grok, які ўбудаваны ў Twitter. І адмовіцца ад гэтага нельга. Прадстаўнікі кампаніі Blue Sky у свой жа час заявілі, што не будуць выкарыстоўваць допісы карыстальнікаў для навучання штучнага інтэлекту. Даволі разумна і нават хітра. Здаецца, будзем назіраць сапраўдны росквіт федэратыўных сацыяльных сетак. Гэта ўсе навіны на сёння. Больш цікавага зместу пра тэхналогіі па-беларуску вы можаце знайсці ў маіх акаунтах у сацыяльных сетках. Гэты ж выпуск дасылайце сябрам, каб падтрымліваць беларускую мову разам. Не развітваемся і да новых сустрэч!